Ева Вайтоўская. Гарэзлівы пацалунак. Кніга 2. Цудоўныя такія дні стаялі вераснёвыя, але неба раптоўна зацягнула хмарамі і сабралася на дождж. Гэта было яшчэ адным выдатным завяршэннем чарговага дня Соні Сінічкі. На цнянцы было ветрана. Хутчэй бы прыйшла Машка. Соня абаперлася на парэнчы над вадою. Цямнела, запальваліся ліхтары. Яна нацягнула капюшон, бо дождж пачаўся і ліў усё мацней, б'ючы па тканіне плашча. Пад нагамі паўколам грукатаў вадаспад воднай сістэмы. Вада зверху, вада знізу. Да гэтага кактэйлю дадалася трэцяя, салёная вадкасць. Слёзы, якія цяклі па твары Соні Сінічкі. Раптам, прынамсі, адна з 3 субстанцый перапынілася. Проста ў паветры над Соняй ніадкуль вырас парасон. У сваім рэпертуары, Сінічка, цяжка было зірнуць прагноз надвор'я? Ты адкуль тут, Станкевіч? Я чакала не цябе. Марыя перадае прабачэнні. Яна не прыйдзе. Здаецца, вырашыла праблему, а я табе туфлі прывёз. Спадзяюся, падыдуць і спадабаюцца. Можаш іх лічыць вясельным падарункам. Я жадаю шчасця і больш не турбую.